Добры дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пішам дыктант для 9 класа па беларускай мове «Засуха». Запішыце, калі ласка, назву пасярэдзіне. Засуха. А зараз уважліва слухаем дыктант. Апошні год выдаўся такі, што ні разу не падаў дождж за ўсё лета. Кожны дзень неба заставалася чыстым, ясным. Усходзіла сонца, хутка сушыла расу, што блішчала ранкам, як слёзы на лісцях расліны. А сухі вецер гуляў над зямлёю, падымаў гарачы пясок, высмоктваў апошнія сокі з зямлі. Лес, поле, луг з гарматнаю мальбою пазіралі на неба, прасілі вады прагнаць сваю смагу. Жаласна ківаліся каласы ў поле. Яны то кланяліся зямлі, то падымаліся да неба, нібы просячы ратунку. Ніхто не ішоў ім на дапамогу. І яны без пары старэлі, жоўклі і хісталіся на сухіх сцяблінах. Трава, кветкі ціха шапталі ветру пра сваю нядолю. Цярплівыя камяні нылі ад гарачыні і лопаліся. Пакутвалі людзі, сумавала зямля і ўсё, што расло і жыло на ёй. Непрыкметна падымаліся да неба іх слёзы. Тыя слёзы, горкія скаргі, горы зямлі, усё змяшалася разам і завісла над ёю страшнаю чорнаю хмараю. Паважаныя дзеці, з чырвонага радочка уважліва слухаем першы сказ і пачынаем запісваць. Апошні год выдаўся такі, што ні разу не падаў дождж за ўсё лета. Чырвоны радок. Апошні год выдаўся такі, што ні разу не падаў дождж за ўсё лета. Правяраем першы сказ. Апошні год выдаўся такі, што ні разу не падаў дождж за ўсё лета. Кожны дзень неба заставалася чыстым, ясным. Кожны дзень неба заставалася чыстым, ясным. Кожны дзень неба заставалася чыстым, ясным. Усходзіла сонца, хутка сушыла расу, што блішчала ранкам, як слёзы на лісцях расліны. Усходзіла сонца. Усходзіла сонца, хутка сушыла расу, што блішчала ранкам, як слёзы на лісцях расліны. Правяраем сказ. Усходзіла сонца, хутка сушыла расу, што блішчала ранкам, як слёзы на лісцях расліны. А сухі вецер гуляў над зямлёю, падымаў гарачы пясок, высмоктваў апошнія сокі з зямлі. А сухі вецер гуляў над зямлёю. А сухі ветер гуляў над зямлёю. Падымаў гарачы пясок, падымаў гарачы пясок, высмоктваў апошнія сокі з зямлі. Высмоктваў апошнія сокі з зямлі. Правяраем сказ. А сухі вецер гуляў над зямлёю, падымаў гарачы пясок, высмоктваў апошнія сокі з зямлі. Лес, поле, луг з гаротнаю мальбою пазіралі на неба, прасілі вады прагнаць сваю смагу. Лес, поле, луг з гаротнаю мальбою, з гаротнаю мальбою пазіралі на неба. Просили воды, прогнать свою смагу. Проверяем сказ. Лес, поле, луг з гаротнаю мальбою пазіралі на неба, просили воды прогнать сваю смагу. Жалостно киваліся каласы ў полі. Жалостно киваліся. Киваліся каласы ў полі. Жалостно киваліся каласы ў полі. Яны то кланяліся зямлі, то падымаліся да неба, нібы просячы ратунку. Яны то кланяліся зямлі, то падымаліся да неба, то падымаліся да неба, нібы просячы ратунку. Проверяем сказ. Яны то кланяліся зямлі, то падымаліся да неба, нібы просячы ратунку. Чырвоны радок. Ніхто не ішоў ім на дапамогу. Яны без пары старэлі, жоўклі і хісталіся на сухіх сцяблінках. Чырвоны радок. Ніхто не ішоў ім на дапамогу. І яны без пары старэлі, жоўклі і хісталіся жоўклі і хісталіся на сухіх сцяблінках. На сухіх сцяблінках. Правяраем сказ. Ніхто не ішоў ім на дапамогу, і яны без пары старэлі, жоўклі і хісталіся на сухіх сцяблінках. Трава, кветкі ціха шапталі ветру пра сваю нядолю. Трава, кветкі ціха шапталі ветру пра сваю нядолю. Трава, кветкі ціха шапталі ветру пра сваю нядолю. Цярплівыя камяні нылі ад гарачыні і лопаліся. Записываем новы сказ. Цярплівыя камяні нылі ад гарачыні, і лопаліся. Правяраем сказ. Цярплівыя камяні нылі ад гарачыні і лопаліся. Пакутвалі людзі, сумавала зямля і ўсё, што расло і жыло на ёй. Пакутвалі людзі, сумавала зямля, і ўсё, што расло і жыло на ёй. Правяраем сказ. Пакутвалі людзі, сумавала зямля і ўсё, што расло і жыло на ёй. Непрыкметна падымаліся да неба іх слёзы. Непрыкметна падымаліся да неба іх слёзы. Правяраем сказ. Непрыкметна падымаліся да неба іх слёзы. Тыя слёзы, горкія скаргі, гора зямлі, усё змяшалася разам і завісла над ёю страшнаю чорнаю хмараю. Записываем апошні сказ. Тыя слёзы, горкія скаргі, гора зямлі, усё змяшалася разам і завісла над ёю страшнаю чорнаю хмараю. Страшнаю чорнаю хмараю. Правяраем апошні сказ. Тыя слёзы, горкія скаргі, гора зямлі, Усё змяшалася разам і завісла над ёю страшнаю чорнаю хмараю. Паважаныя дзеці, я спадзяюся, вы уважліва праслухалі дадзены дыктант, напісалі яго добра. А зараз я чытаю тэкст апошні раз для таго, каб вы праверылі яго. Засуха. Апошні год выдаўся такі, што ні разу не падаў дождж за ўсё лета. Кожны дзень неба заставалася чыстым, ясным. Усходзіла сонца, хутка сушыла расу, што блішчала ранкам, як слёзы на лісцях расліны. А сухі вецер гуляў над зямлёю, падымаў гарачы пясок, высмоктваў апошнія сокі з зямлі. Лес, поле, луг з гаротнаю мальбою пазіралі на неба, прасілі вады прагнаць сваю смагу. Жаласна ківаліся каласы ў полі, яны то кланяліся зямлі, то падымаліся да неба, нібы просячы ратунку. Ніхто не ішоў ім на дапамогу, і яны без пары старэлі, жоўклі і хісталіся на сухіх сцяблінках. Трава, кветкі ціха шапталі ветру пра сваю нядолю. Цярплівыя камяні нылі ад гарачыні і лопаліся. Пакутавалі людзі, сумавала зямля і ўсё, што расло і жыло на ёй. Непрыкметна падымаліся да неба іх слёзы. Тыя слёзы, горкія скаргі, гора зямлі, усё змяшалася разам і завісла над ёю страшнаю чорнаю хмараю. Паважаныя дзеці, спадзяюся, вы напісалі гэты дыктант добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст, каб вы змаглі праверыць правільнасць напісання. Правяраем не толькі арфаграфію, але і пунктуацыю. Подписывайтесь на мой канал. Дзякую вам за увагу.